Добрый дзень, паважанае гаспадарства. Вось гэта самая смачная сталовая на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Вось усе гэтыя машынкі прывезлі сюды сваіх гаспадароў, каб смачна есці. Пока болтала, дайте я гляну, может много наштолкала. Но я могу так. А нет, салат 2,62, 37, 2,06, рубль 9. Нет, все правильно. І самае дзіўнае, што гэта сталовая дзяржаўная і належыць яна Белкапсаюзу. Я сам ужо амаль 20 год, як тут гадуюся. Да новых сустрэч, паважанае гаспадарства.